Наша первая кропка – это Вильня. Тут мы пробудем 3 дні. Ось, приїхали разом з моєю матулею. Вона нас буде проводжати на самоліт. Ось, ну і гэта 3 дні так само пройдуть більш весело. Поглядіть, яка цікава тут ялинка з чипсів Pringles. Ну, есть литовская сетка. Кофеин. Ну, тут вот верхушка есть. Мы уже закупились ежи на вечер. Сумовали, да, Дима, мы краху по европейских товарах. Так. Все, идем вечерати, отпочивать. Добранок. Сегодня мы проснулись вот таким пригожим видом з окна. Подається, як быццам бы там горы, але гэта просто у Вільні такая вось холмістая мясцовасць, прынамсі тут. Ось гэта вежа знакамітая, там дзе рэстарацыя, якая круціцца, і на ноччу, дарэчы, гарыць кожную ноч рознымі колерамі. Таксама цікава. Ось такая прыгажосць. Сюды яшчэ прылятаюць птушечки, синички, але яны чамусьці зараз баяцца, вось у іх там пакладзена нейкая ежа. Зараз яны баяцца і не лятуць, але магчыма я іх спаймаю. Паглядзіце, які пачаўся снегапад. Такая прыгажосць. Просто як быццам бы мы нейкім гарналыжным курорце. Мы уже вышли прогуляться по Звярынасу. Это такі раён у Вільні з цікавай гісторыяй. Вось зараз крыху покажу тут раён, якія тут прыгожыя дамы. Вось яшчэ сёння тут снег. Пакуль не былі ў Беларусі, мы снегу, ну колькі дзе мы бачылі снегу? Пару разоў выпадала, пару разоў, да, але адразу ж таю. А тут паглядзіце, хаця б нейкі такі снежок пакуль. І ён такі хрусціць пад ножкамі. Хаця б нейкую зіму адчулі. Ось такая тут прыгажосць. Вельмі прыгожыя домікі. Ужо упрыгожаны так. Некаторыя з іх па-каляднаму. А вось Дзіма з парасонам. Гэта проста еўрапейская зіма, калі ты заўсёды бярэш з сабой парасон на шпацыр. Ось. Ну, цікавыя дамы, да? Да, цікавая. Такая, як разнастайная смалоўка. Да. Сестра вчора расказала гісторыю Звярынаса. Ці, як літоўцы кажуць, Жвярынаса, але я не вельмі магу гэта выгаварыць. Карацей, калісьці тут жылі радзівілы, і вось менавіта гэтая мясцовасць, яны тут, ну, паляванне ў іх тут было шмат лесоў, вось, і яны яшчэ тут будавалі такія домікі для шляхцічаў, так, вось, ну і вось з-за гэтых домікаў і вырас вось такі раён. А Жвярынас, таму што, ну, ад слова звярінец, таму што яны тут палявалі. Так, вось, такая цікавая гісторыя. Вось паглядзіце, які прыгожы домік. Там яшчэ наверсе такія крандзелькі. Вельмі прыгожа. А вось і наш аўтобус ужо ідзе. Ці што знайшлі? У гэтым будынку ў 907 годзе жыў, працаваў народны паэт Беларусі Якуб Колас. Тут такі будыначак вялікі. І вось мы тут уже пойдзем у кавярню. Ой, якая прыгажосць, паглядзі. Ловім беларускія месцы. Да, ловім беларускія месцы. Знайшлі, карацей, кавярню. Тут так прыгожа. Змейкі. Прыгоженька. І ўсё такое калядненькое. Всё жыццё марна сустрэць каляду в Европе. Конечно, пакуль не каляды, але вось гэтая атмасфера, просто паглядзіце. Такая прыгажосць. Ось, просто кайф.
Глядите, какая там за шклом елочка прихожая с такими цацками всеми. Такая прихожость. Тут так само карацей іду просто і атрымліваю асалоду від усього, што бачу. А вось глядзіце, які анёл. Ну як без глінтвейна на вось таких калядных ярмарках, кірмашах у мяне безалкагольны. Зараз буду каштаваць. Тут яшчэ залілі каток на галоўнай плошчы і вельмі прыгожа. Я, на жаль, не умею катацца, але атмасфера, конечно, яна клёвая, мне падабаецца. Ідзем зараз на галоўны такі калядны кірмаш. Ось. Паглядзець на прыгажосць. Ось такая галоўная елка на плошчы. Ну і тут вось такія таксама гэтыя будачкі з рознымі глінтвейнам і рознай такой каляднай атрыбутыкай. Мы вылетаем вельмі сонечным надвор'ем. Просто прыгажосць. Мы прилетели ў Нямецчыну. Усім прывітанне. Сёння наш першы паўнавартасны дзень жыцця ў Германіі, і мы вырашылі прайсціся по нашему цудоўнаму гарадку і паказаць яго вам. Вось вы ўжо можаце бачыць, што ён вельмі прыгожа упрыгожаны да калядаў, і гэта проста неверагодна. А вось і першы нямецкі дождж. Это просто суткі ў Германії. І ўжо спазналі ўсю прыгажосць нямецкага надвор'я. Паглядзіце, як смешна нам упакавалі з сабой сёння ежу з рэстарацыі в'етнамскай. Тыпу гэта зміцер, а гэта я. Вось, каб мы не пераблыталі, ці чыя ежа. Я такого яшчэ не бачыла. Ось. Ну, падаецца, падобнае, да? Ну так, один твой. Асабліва я. Мае валасы, моя укладка, фрызура. Карацей, рыхтуемся да першага выбрасу смецця ў Германіі. І у нас ёсць арганіка, у нас ёсць папера, у нас ёсць типу мікс, бытавыя адходы, і у нас ёсць пластык, і з чым пачыналі збіраць бутэлькі. Карацей, магчыма, мы штосьці робім неправільна, гэта наш першы досвед, але ўсё гуглім, раімся з чатам GPT, як нам гэта зрабіць больш правільна. Вось, ну пакуль вынік такі, будзем вучыцца. Я нават мыю абсолютно ўсе гэтыя вось пластыкавыя штукі. Я не ведаю, я чытала, што хтосьці не мые, але ў мяне тут усё чыстае.
Вось. По працэсе, дарэчы, я думала, што мне будзе гэта ўсё бесіць, але в прынцыпе нармальна, не ведаю. Адчуваешся такім дарослым, такім нейкім асазнаным, калі рыхтуеш кожную гэту вось сваю бутэлечку і ўсё такое, не ведаю. Но гэта толькі 3 дні прайшло. Дарэчы, у апартаментах, у якіх мы жывем, нам вось пакінулі такую памятку, як бы што куды выкідваць. І вось усе гэтыя кантэйнеры, 7 штук, да? Вось, типу там шкло, пластик, вось мікс, метал. Ну, у нас просто не было зараз шкла, не было металла, не было вось таких адходаў, напрыклад. У нас былі толькі арганіка, папера, пластик і вось мікс. Ну, все правильно. Мне падаецца, што мы, в прынцыпе, ўсё робім правильно. Ось, карацей, трэба будзе прывыкаць да такога жыцця. Слухайте, просто ідзем, і хтосьці тут выставіў патэльню, а нам якраз патрэбна. Можа, у кроку ад таго, каб гэта зрабіць, да, Дзіма? Так, вчора канапу клёвую бачили. Просто тут у Германії, ну, так прийнято, що речі, які не потрібні, вони просто виставляють, якби, на вулицю, і ти можеш забрати, коли тобі це потрібно. Ось, я не ведаю, коли ми зможемо так зробити, можливо, ніколи. Але, ну, тут гэта абсолютно нормально. Ніхто гэтага не цураецца, не саромеецца. Усе так живуть. Всім привітання. 4-й день у Германії. І ми знову йдемо на ярмарку. Тут можна просто на неї кожен день ходити, нечто нове зауважати. Просто поглядите на концентрацию фахверка. Да, Дим? Окружены прихожестью. Да. У них тут такая мясцовая... Дима сказал, подобно нашей дружной у Минску. Вот, типа такая, ну, станция. Место отправления шмат автобуса. Да, вот, ну такая пригожость. Можно и почекать автобус, да? Хочется, ну. Приехали на вокзал Хамельна нашего города, как поехать у Ганновер. Нам вельми резко захотелось поехать у Икею, а иное только у ближайшем городе великим Ганновері. Ось тому ми їдемо, як завжди, з авантурою. Ведаєте, спробуємо жити як німці, усе по плану, як усе було типу так сплановано, добре, да, там усе підрихтовано. Але я не ведаю, куди це діти рису, коли просто хочеться. Ну, просто хочеться. Хочеться і все. Треба робити, правда, Дімка? Тому ми їдемо у Ганновер. Ідемо на платформу, а тут ось такі малюнки пригожі. А ось, до речі, гэты дом Крысалова. Ось тут завсёды представлення показваюць. Та ось Банфоф, вокзал. Ну і тут так само, бачиш? Пригожость такая. Класс. Карацей, едем. Мы уже у Тягніку. До речі, гэты цягнікі мне нагадваюць наши гарадскія лініі да Заслаўя, там да Рудзенска. Вось, ну, яны вельмі падобныя. Такі вайб не нашай электрычкі, ведаеце, якая такая сіненькая, класічная, на якой адкаталася 5 год, пакуль вучылася. Мы уже ў Ганновері. Глядзіце, якая цікавая з'ява. Гэта такі метро-трамвай. Типу, гэта як метро, але гэта ўжо наземны, таму ён лічыцца як трамвай. Ось, зараз мы на такім поедем у Ікею. Праз 1 хвіліну. Мы на месцы. Ехали 5 просто видами транспорту. Пришли на востраў. Ось тут з усіх бакоў рака Везер. Вось, ну і там, бачыце, такая гора. Вось мы туды пойдзем абавязкова. Вось, тут на востраве таксама ёсць жыццё, ёсць нейкія дзіцячыя пляцоўкі, вось, нейкія, напэўна, рэстарацыі, але сёння нядзеля і ў нядзелю ў Германіі абсалютна нічога не працуе. Вось, таму, карацей, адкрылі новую лакацыю, да. Насамрэч, горад такі маленькі, але мы за гэтыя дні не ўсюды пабывалі, тому што нешта то тое, і нешта мы увесь горад асабліва не паглядзелі. Ну і, канешне, надвор'е. Мы ўжо нікуды не выходзім без парасонаў. Ось.
Але своя романтика ў гэтым таксама ёсць. Глядзіце, якая прыгажосць. Да мяне вось яшчэ даходзіць, то што гэта маленькі горад, а вось такая прыгажосць. Просто паглядзіце, там зараз вось на востраве, Дима пішоў вывучаць. Вось. Тут уже тупик, тут мы не выйдем, летом будем тут адпачываць. Вось, але вельмі прыгожа. І гэта сёння жудаснае надвор'е. А уявіце, калі будзе цёпленька, калі будзе сонейка. Вось, калі яно завітае сюды. Такія тут прыгожыя домікі. І на кожным кроку яны нейкія розныя. Паглядзіце таксама, якая прыгажосць, ну проста няма словаў. Ось такая вулачка. Просто кайф. Ну і вось адсюль яна таксама прыгожа выглядае. Ось побач з гэтым. Просто кайф. Ось гэтыя домікі у такім голландскім стылі. Дима таксама здымае. Вельмі прыгожая. Вось гэта дарога на вакзал. Чыгуначны і аўтавакзал. Яны там разам. Ось такая прыгажосць. А гэта мы прыйшлі на могілкі. Яны зараз не дзейнічаюць, гэта проста гістарычныя могілкі, калі была там нямецка-французская вайна, яшчэ нейкія войны. Вось. І ось так усё выглядае, вельмі атмасферна. Але вось зараз мы падумалі, што мы ж зараз знаходзімся у пошуках кватэры на доўгатэрміновую, як бы, аренду. Ось. І галоўнае не зняць іх дзе-небудзь вось тут. Потому что это не вельмі прыемна, мне падаецца, потому что вось прям выходзіць сюды в окны. Вось. Ну, а так, конечно, атмасферненько. Такая больница ў горадзе, вельмі прыгожая. Як такі замок, прям вялікая даволі. Вось. Таксама упрыгожана ўсё рознымі ліхтарыкамі, зорачкамі перад раством. На калядныя святы ўсе крамы зачынены ў Нямецчыне, таму мы вырашылі закупіцца прадуктамі загадзя, але ў нашых апартаментах, у якіх мы зараз жывем, вельмі маленькая лятоўня. Ось, таму сёння мы паспрабавалі, у нас быў такі квест, усё гэта шчыльненька скласці, і зараз я пакажу, як мы справіліся. Карацей, вось так усё ляжыць. Падаецца, што ў нас проста столькі ўсяго. Вось, але тут не так уж і шмат. Ось. Ну, тут просто добра, што яшчэ ёсць вось гэты вось ящичак. Ось. Так усё шчыльненька, прыгоженька ляжыць. Ну, але нават яшчэ месца крыху ёсць, і ёсць яшчэ і, ну, блядоўня. Вось. Карацей. Вось так. Ну, яшчэ трэба з гэтым нешта зрабіць. Вельмі маленькая у нас кухня такая. І вось гэтыя ўсе тумбачкі, яны ўжо забітыя. Што чымсьці гаспадарскім, таму нам прыходзіцца ўжо неяк так раскладвацца больш шчыльненька. Заўтра каляды, і мы зараз у пошуках калядных упрыгожванняў, каб хоць неяк аздобіць нашы апартаменты, таму што мы ў іх часова, ужо праз некалькі дзён мы іх зменім на таксама часовыя апартаменты. Вось, але вельмі хочацца ўжо сустрэць каляды, хаця б крыху аздобленай кватэры. Упрыгожылі ялінку, як змаглі. Вось, гэтую адну цацку мне падаравала сястра, вось гэтага Добі, а вось гэту матуля. Вось, ну і такія вось домікі купілі. Карацей, стварылі сабе святочны настрой, хаця б крыху. Сходили на ярмарку фермерскую и взяли вот такие веточки яловые. Тут вот такая ярмарка фермерских продуктов, але мы не зразумелі, гэта я на кожны дзень ці на павыходных. Хутчэй за ўсё, дарэчы, я на павыходных працую. Вось. Вось такая прыгажосць. Учора купілі мы не сапраўдную, а сёння будзем вось такія яшчэ ставіць. Мы выйшлі на шпацыр 24
вечары і просто нікога няма. Ярмарка не працуе до 27-го. Ось, і тут толькі некалькі людзей, і мы. 5 гадзін вечара яшчэ так. Да, ну таму што немцы ўжо збіраюцца за сталом сямейным. Вось. Ну, хоць разглядзець архітэктуру, да. Бо тут столькі людзей заўсёды, столькі, тут просто ўсё гэта. Мы, дарэчы, не паспелі пакатацца на коле агляду. Магчыма, вось якраз перад нашым Новым годам пакатаемся.